Турнір па валейболе сярод жаночых каманд праходзіць ужо другі год запар. Яго ўдзельніцы – школьніцы з Брэста, Кобрына і Жабінкі. Первый турнир был, когда я была в 10 классе. Это был наш первый турнир, и там мы заняли первое место. В этом году мы также хотим продолжить традицию и занять первое место, потому что для нас это больше, чем просто турнир. Это наш лицей, наше имя, и это наша гордость, и мы хотим прославить наш лицей. Гэтыя спаборніцтвы асаблівыя. Яны праходзяць у абноўленай спартыўнай зале ліцэя. На капітальны рамонт з абласнога бюджэта было выдаткавана каля 170 тысяч рублёў. Замянілі сістэмы ацяплення і вентыляцыі, адрамантавалі падлогі, сцены і столі. З'явілася і электроннае табло. Была острая необходимость в ремонте нашего спортивного зала, поскольку и учащиеся наши не только успешные в образовательных каких-то олимпиадах, творческих конкурсах, но и приносят многочисленные спортивные победы. На адкрыцці прысутнічала шмат гасцей. І, канешне ж, яны прыйшлі не з пустымі рукамі. Удзельнікаў спаборніцтва вітала і алімпійская чэмпіёнка Юлія Несцярэнка. Госці з цікавасцю знаёміліся з магчымасцямі новай залы. У аддзеле адукацыі аблвыканкама адзначаюць, спартыўная база абнаўляецца і ў іншых навучальных установах вобласці. В Каменецком районе в пограничной школе завершено, значит, капитальный ремонт спортивного зала. Ряд помещений за счет областного бюджета в Пинском аграрно-техническом колледже имени Клещева, также спортивного назначения, приведены в хорошее состояние. Значит, в областном кадетском училище плавательный бассейн, ну и много других объектов. Самое главное, что мы сейчас задачу ставим не просто их отремонтировать, а привести в состояние, которое соответствует современным требованиям. Перамога і ў гэтым годзе засталася ў гаспадарак спаборніцтва. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».